Вітаю, сябры, чарговыя думкі. Што хацеў сказаць. Мне пашанцавала, што я зайшоў у суполку толькі пра мову. Там мне далі карысныя парады з беларускага вымаўлення, такім спосабам адкарэктаваўшы яго, каб яно адпавядала беларускай літаратурнай мове. Я буду практыкавацца і пастараюся на ўсю моц, каб палепшыць сваё вымаўленне. Усім дзякуй за парады, падпіскі, каментары і падабайкі. Таксама зазначу, што калі ідзецца пра аглушэнне звонкіх зычных перад наступнымі глухімі і ў канцы слова, калі вымаўляць гэткім парадкам, то гэта сапраўды спрашчае вымаўленне. Урэшце, зычу ўсім усяго найлепшага.